Існуючыя нормы заканадаўства прадугледжваюць магчымасць канфіскацыі зямельных участкаў пры наяўнасці пэўных падстаў, у тым ліку з недабудаванымі дамамі. Аднак асноўны акцэнт не на адабранне, а на прадастаўленне магчымасці легалізацыі і завяршэння будаўніцтва. В случае, если вдруг произошла такая ситуация, что на этапе строительства случилось отступление от проектной документации, либо еще какие-то нюансы, вдруг построили еще дополнительную постройку, которая не учитывалась в рамках разрешительной документации, до 1 января 2028 года вы можете успеть зарегистрировать свои постройки в рамках реализации указа номер 253. Галоўная перавага указа – скарачэнне спісу неабходных дакументаў і працэдур. Магчыма аформіць права ўласнасці на фактычна пабудаваныя, але нелегалізаваныя аб'екты. Адміністрацыйная працэдура займае каля месяца. Асноўная умова – зямельны участак павінен быць зарэгістраваны да 1 верасня 2022 года.